Прывітанне, сябры! Сёння мы з вами ў чарговы раз звернем нашу увагу на знешнасць чалавека, а дакладней на нос. А носы ж бываюць розныя, якія мы ведаем. Нос з бульбінкай, прамы ці з гарбінкай. А ёсць жа яшчэ, як па-руску кажуць, носікі-курносікі. Дык вось як жа па-беларуску будзе курносы нос? Курносы нос па-беларуску называецца у нас адным словам кірпа. А калі мы хочам сказаць пра чалавека з курносым носам, то ўжываем прыметнік кірпаты. Дарэчы, не толькі вочы ці вусны з'яўляюцца паказальнікамі таго ці іншага тыпу характара. Нос таксама не адстае. Вось глядзіце, уладальнікі кірпы маюць разважлівы і практычны характар. Звычайна гэта надзейны і ўраўнаважаны чалавек, які заўжды гатовы прыйсці на дапамогу. Такія людзі знаходзяцца ў цэнтры ўвагі і ў іх шмат сяброў. А самае галоўнае, кірпатыя людзі вераць у светлую будучыню. Вось такія цікавосткі. Вышэй нос, сябры, усё будзе добра. Да сустрэчы!